Альпийская баллада Василия Быкова – цудоўная аповесць пра лёс чалавека на вайне, пра каханне, на першым плане пачуцці і толькі адгалоскі вайны дзесьці далёка, вечны напамін, які церазе душу. Але героям так хочацца шчасця, што яны на некалькі дзён забываюць пра вайну, пра тое, што хутчэй усяго яны асуджаны. Яны маладыя і вельмі хочуць жыць. Просты беларускі хлопец Іван Цярэшка ўжо не першы раз уцякае з нямецкага палону. Ён марыць дабрацца да партызан, каб зноў ваяваць. За ім увязваецца італьянская дзяўчына, і чамусьці ён не можа яе прагнаць. Гэтыя двое ажыццяўляюць немагчымае, пераходзяць недаступны снежны хрыбет у Альпах, прычым галоднымі, замёрзшымі і раздзетымі. Ні языкавы бар'ер, ні выпрабаванні не могуць патушыць полымя, якое нараджаецца ў душы. Іван і Джулія цягнуцца адзін к другому, з затаенай надзеяй будуюць планы на будучае. Яны маладыя і заслугоўваюць шчасця. Яны толькі хочуць мець права кахаць, стварыць сям'ю, нарадзіць дзяцей. Гэтыя пачуцці цудоўныя, так як цудоўныя і бясконцыя 3 дні ў Альпах. Калі ўжо будзе казацца, што мэта блізка, здараецца непаўторнае. Іх пачуцці заміраюць у паветры, усхваляванымі чаргой нямецкага аўтамата.